На месцы былой паліклінікі ў Віцебску з'явіцца шматкватэрны жылы дом. Камітэт дзяржмаёмасці аблвыканкама прадаў з аўкцыёну незавершаную пабудову на вуліцы Богдана Хмяльніцкага. Новым уласнікам стала прыватная будаўнічая арганізацыя з Мінска, якая мае вялікі вопыт работы ў сферы жылой і камерцыйнай нерухомасці. Сярод праектаў ёсць і жыллёвы комплекс у Віцебску. Кампанія набыла аб'ект за 133 рублі, аднак пакупніку таксама неабходна пакрыць выдаткі на рэканструкцыю, а гэта звыш 1 мільёна 300 тысяч рублёў. Работы по реконструкции поликлиники были начаты еще в феврале 2012 года, но впоследствии строительство было заморожено. В последние годы комитет безуспешно 17 раз выставлял здание поликлиники на аукцион. В том числе на 13 аукционах объект предлагался за базовую величину. По условиям продажи новый собственник должен произвести работы по возведению жилых помещений в срок согласно проектно-сметной документации, но не позднее 5 лет с даты приобретения объекта. Усяго на красавік камітэт прызначыў 103 аўкцыёны па продажы аб'ектаў дзяржаўнай маёмасці, якія не выкарыстоўваюцца. Большасць з іх можна набыць за базавую велічыню. З пачатку года выніковымі аказаліся 32 аўкцыёны. Дзяржаўны бюджэт пры гэтым папоўніўся на суму 1 мільён 700 тысяч рублёў.